Другі з пачатку выбараў самападпал чалавека. Першы ля будынку міліцыі, цяпер на адным з галоўных пляцаў сталіцы, плошча Незалежнасці. Тым часам суды, не спыняючыся, выносяць жорсткія выракі тым, хто пакрыўдзіў бедных, такіх ранімых айчынных міліцыянтаў. Год народнага адзінства ў міліцэйскай дзяржаве, дзе людзей кідаюць у турмы за нацыянальную сімволіку ў кватэрах, аднак і расплата за гэта. Адна па адной адмененыя спартовыя імпрэзы, якія так цешаць дыктатара. Разам з чэмпіянатам свету па хакеі з Менску перанеслі і запланаваны на 7-14 чэрвеня чэмпіянат свету ў сучасным пяціборстве праз нестабільную палітычную сітуацыю. 22 студзеня, 20 на гадзінніках. Віталь Бабін, гаворым пра галоўнае цягам гадзіны. Запрашаю застацца з намі ў жывым эфіры. Что-то власть должна уступить, что-то оппозиция должна уступить. С крана идет только холодная вода, даже вот из горячей. То есть вода есть, но она только холодная батарея. Я коротко растлумачыць падзею Беларусі. Раскопали Калиновского и понеслась. Горит человек. У 2020 годзе незалежных журналістаў затрымывалі больш за 470 разоў. 97 журналістаў зазналі адміністратыўны арышт. Судовыя працэсы, якія выглядаюць як суцэльны абсурд у краіне абсурду. Сёння спадарства завяршылася некалькі рэзанансных справаў, разгляд якіх распачаўся на мінулым тыдні, у тым ліку справа за надпісы на мапаўскіх шчытах. Маладзёны атрымалі рэальныя турэмныя тэрміны, ну а все падрабязнасці ў Ірыны Драфійчук. Як і прасіў пракурор, 2 гады пазбаўлення волі для Соф'і Малашевіч і 1,5 для Тихана Клюкача. У судзе Кастрычніцкага раёну Менску скончыўся разгляд справы аб размаляваных міліцэйскіх шчытах. Суддзя Вольга Няборская прызнала абодвух 18-гадовых вінаватымі ва ўдзеле ў групавым хуліганстве ды рыхтаванні масавых закалотаў. Софью, апроч таго, абвінавацілі ў публічнай абразе Лукашэнкі. Конечно, это связано с политикой, что им так дали. Это однозначно. Если просто была эта хулиганка, ей дали бы условно и все. Все суды, что связаны с политикой. А Ларису Танкашкур, якая прыйшла падтрымаць маладзёнаў, таксама сёння пакаралі 3 месяцамі арышту ў судзе Першамайскага раёну Менску. Суддзя Таццяна Ліннік прызнала жанчыну вінаватай у незаконным збіранні і распаўсюдзе прыватных звестак. Вот это решение, я считаю, так как никто не пострадал, она не самостоятельно распространила эту информацию, я считаю, что это несправедливо. Лариса Танкашкур працавала паштаркай і ў верасні перадала ў раённы чат імёны ды адрасы падпісчыкаў міліцыянтаў. Паводле абвінавачання яна дзеяла з матываў палітычнай і ідэалагічнай варожасці. Жанчына ж тлумачыць, што хацела, каб спыніліся жорсткія затрыманні тых, хто збіраецца ў дварах у мікрараёне Лебядзіны. Если бы я хотела на политическом, я бы это могла распространить давно. А так, это, говорю, то, что там происходило на Лебяжьем, все это вот негативное, это мое воздействие. Поэтому, конечно, я хотела помочь искренне людям, чтобы... И они вначале мне говорили, что да, помогло, их немножко меньше, но потом у них все равно... Працяг разгляду крымінальнай справы супраць 5 мінчукоў, затрыманых 29 верасня ў Баравой, перанеслі на 1 лютага. Мужчынаў вінавацяць у групавым пашкоджанні аўтамабіля жонкі міліцыянта. Квалификация может быть повреждение имущества умышленное или хулиганство, то, что предъявило следствие. Вот. Более тяжкое – это хулиганство, более мягкое, как защита считает, оно есть по санкции, это просто повреждение имущества, без хулиганского мотива. Мужчынаў затрымалі супрацоўнікі губазіку з выкарыстаннем зброі непасрэдна каля машыны. Адзін з затрыманых быў моцна збіты, але дзеянні міліцыі ў гэтай судовай справе не разглядаюцца. Працягваюцца суды і па Заменскам. У судзе Кастрычніцкага раёну Віцебску паводле артыкулу 2334 пакаралі студэнтак медычнага універсітэту Анастасію Лявонтьеву і Паліну Нітчанку за фотаздымак са сцягам падчас акцыі ва універсітэце. На меня во время допроса немножечко давили, мне намекали на то, что если я
не признаю себя и других участников, то меня могут отправить на ИВС до суда. Анастасію пакаралі штрафам 464 рублі, а Паліні, якая адбывае ў СІЗА 7-дзённы арышт за відэазварот студэнтаў, дадалі яшчэ 10 сотняў. Ірына Дарафейчук, Белсад. З намі на сувязі юрыст праваабарончага цэнтру «Вясна» Алексей Лойка. Вітаю. Добрый день. Алексей, як пракаментуеце вот гэтыя жорсткія прысуды, якія сёння агучылі, да прыкладу, у адносінах да Софьі Малашевіч і Тихона Клюкача? Ну, здесь важно отметить первый момент, связанный с тем, что их действия по разрисовыванию счета, который принадлежит или ГУВД, либо Министерству обороны, я точно не знаю, были квалифицированы как хулиганство без оценки и учета того, что данная техника была разрисована, когда она была выставлена и фактически было таким преграждением во время мирного собрания. Вот это раз. Во-вторых, важно отметить то, что сами вот эти надписи были формой такого проявления выражения мнений девушки. Вот. И поэтому важно оценивать то, что в принципе как такового ущерба вот, они не нанесли. И наша позиция и оценка такова, что лишение свободы здесь не должно быть ни в каком случае применяться, вот, а то, что были вот эти надписи, да, такие надписи, они затрагивают права организации, на балансе которой находится данная техника, вот, и они, в принципе, могут все эти расходы возмещаться в ходе гражданского судопроизводства. Ну, вось што датычыць такіх розных надпісаў, да прыкладу, у Светлагорску сёння таксама на 2,5 гады хімія судзілі мясцовага жыхара, які нібыта там абразіў інспектара ДАІ, і такі жорсткі прысуд. І як тут быць, як гэта расцэньваць? Оценивать очень просто. Вот. Жителя Светлогорска судили по дефамационной статье, вот, это оскорбление должностного лица, вот. Мы, как правозащитники, требуем того, чтобы данная статья, как и ряд других дефамационных статей, были исключены из Уголовного кодекса, потому что в условиях отсутствия независимой системы судебной критика власти может приводить к тому, что те, кто ее критикуют, будут лишаться свободы. Поэтому здесь важно отметить, что если действия данного гражданина не призывали к какой-то вражде, каким-то насильственным действиям, и он за это будет лишен свободы, когда направится для отбывания наказания, скорее всего, по всей вероятности, он будет признан политическим заключенным. Вот наша позиция в этом неизменна, вот, потому что оскорбление представителя власти, оскорбление судьи, оскорбление президента – это те статьи, которые должны быть исключены из Уголовного кодекса. Алексей, таксама ось адначасова з тым ідзе наступ на праваабарончую супольнасць. Ведаем пра тое, што учора пасля 72 гадзін затрымання не выпусцілі гомельскага праваабаронцу Леаніда Судаленку. Таксама ведаем пра іншыя затрыманні. Адвакатаў пазбаўляюць ліцэнзіяў. Што тады рабіць, бо па сутнасці нават праваабаронцаў і адвакатаў тых, хто бароніць гэтых няшчасных мірных людзей, пратэстоўцаў, таксама кідаюць за краты. Вы знаете, что касается вопроса, что делать, я хочу сказать, что здесь на данный момент ничего не остается другого сделать, как выразить поддержку семье Леонида Судаленко, который задержан в рамках уголовного дела. И я хочу здесь отметить следующее, что белорусские власти, они, в принципе, не меняют каких-то вот подходов в плане репрессий. То есть в 2011 году, когда были вынесены приговоры по уголовным делам о массовых беспорядках, были, значит, заведены уголовные дела. Вот, и в частности, было уголовное дело Олеся Беляцкого. Вот, то есть власти сначала расправлялись со своими оппонентами, потом расправлялись с теми, кто помогал, кто защищал права этих оппонентов. Вот. Через 10 лет ситуация, в принципе, та же, вот, поэтому важно поддерживать семью Леонида Судаленко, вот, поэтому я, в принципе, сам выражаю ему свою поддержку, вот, и его семье, и каждого неравнодушного призываю это делать, вот. Что касается лишения лицензий адвокатов, то вот это вот яркий пример
когда за правовой комментарий порталу Тутбай был лишен лицензии защитник Виктора Бабарика Александр Пыльченко, он говорит о том, что, в принципе, власти таким образом пытаются и ограничить право на защиту, и нарушают уже право на справедливое судебное разбирательство своих оппонентов фактически. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Алексей Лойка, юрыст праваабарончага цэнтру «Вясна», быў з намі на відэасувязі. Тым часам сёння 39-й дзень, як галадае Ігор Лосік, журналіст і блогер, аўтар тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозга». У Ігора пачаліся праблемы са здароўем, пачаў скакаць артэрыяльны ціск. Найперш гаворка, канешне, пра гэта, аднак напярэдадні галадоўніка перавялі ў іншую камеру з насупільным, з неспыльным відэаназіраннем. Наш наступны матэрыял пра Ігора давайте паглядзім. Ігор Лосік – блогер, адміністратар тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу». За кратамі Ігор Лосік застаецца з 25 чэрвеня мінулага года. Яго затрымалі дома ў Баранавічах. Следства вінаваціць яго ва ўдзеле ў масавых закалотах, а таксама ў арганізацыі ды падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Беларускія праваабаронцы прызналі Ігора Лосіка палітвязнем. Ігор Лосік абвесціў бестэрміновую галадоўку 15 снежня да зняцця ўсіх абвінавачванняў або змянення меры стрымання. Гаспадарства, калі маеце нейкую важную навіну альбо цікавае фота ды відэа, дасылайце іх на сацыяльныя сеткі, у тым ліку тэлеграм-боты папулярных незалежных каналаў. Сярод іх, канешне ж, і наш белсатаўскі. Як гэта зрабіць? Вельмі проста. Маеш навіну? Падзяліся з намі праз чат-бота ў тэлеграме. Зайдзі ў тэлеграм. Разгарні канал Белсат. І націсні зверху на назву. Абяры Белсат-бот і дашлі паведамленне. Справу журналісткі Тутбай Кацярыны Барысевіч перадалі ў Менскі гарадскі суд. Яе абвінавачваюць у падбухторванні да разгалошвання медычнай таямніцы і яе разгалашэнні. Гаворка пра матэрыял Кацярыны, у якім яна са спасылкаю на доктара Артёма Сарокіна напісала, што ў забітага карнікамі Рамана Бандарэнкі не было ў крыві этыловага спірту. Сёння таксама стала вядома, што супраць журналіста Юрася Дзешука, які прысутнічаў падчас суда над актывістам Вітольдам Ашуркам, распачалі крымінальную справу, абвінаваціўшы ў зацятым хуліганстве. Пра новыя выклікі для незалежнай журналістыкі сёння падчас адмысловай прэсавай канферэнцыі казалі ў Менску. З намі на сувязі галоўная рэдактарка Тутбай Марына Золатова. Вітаю вас. Добрый день. Спадарня Марына, ваша журналістка, рэдактарка Ульяна Бабаед напісала літаральна наступнае. Упершыню ў гісторыі Беларусі, а можа не толькі Беларусі, пытанне журналіста кваліфікавана як падбухторванне да злачынства. Гэта маецца на ўвазе пра справу Кацярыны Барысевіч. Ці згодныя з такім меркаваннем? Канешне, згодна. І ўвогуле ўвесь гэты час падзеі, можна сказаць, з пачатку выбарчай кампаніі паставілі пад сумнеў увогуле, ці можа ў Беларусі існаваць журналістыка ў тых умовах, у якіх мы існуем цяпер. Бо калі мы паглядзім на тое, што з намі адбываецца, то вынікае, што легальна мы працаваць у Беларусі цяпер не можам. Бо кожнае пытанне журналіста можа быць расцэнена як падбухторванне да якой-небудзь супрацьпраўнай дзейнасці, і тады гэта можа быць крымінальная адказнасць. Як мы бачым, большасць журналістаў, якія працуюць корэспандэнтамі замежных медыа, не маюць акрэдытацыі і таксама не могуць выконваць сваю працу легальна. Мы бачым, што Тутбай з 3 снежня не з'яўляецца сродкам масавай інфармацыі, і таксама нібыта нашы журналісты не могуць
разглядацца як журналісты, так? Ну і так паўсюль. Таму фактычна сёння можна казаць пра тое, што журналістыка існуе, незалежная журналістыка сёння ў Беларусі існуе ў такіх падпольных умовах, і праца журналіста, канешне, сёння вельмі небяспечная. Ну, ось справа Юрыя Дзешука, які прысутнічаў падчас суда ў Лідзе над актывістам Вітольдам Ашуркам і проста прафесійна выконваў свае абавязкі. Зараз ён за кратамі, супраць яго распачалі крымінальную справу. Атрымоўваецца, што нават на судах цяпер працаваць як журналісту небяспечна? Ну, атрымліваецца так. А прыклад з вашымі дзяўчатамі, якія вялі стрым з кватэры, і цяпер яны абвінавачаны ў крымінальнай справе, хаця яны рабілі сваю працу. І ўсё, што адбываецца журналістамі, все гэтыя рэпрэсіі, якія мы бачым, яны адбываюцца менавіта таму, што журналісты робяць сваю працу. Яны не парушаюць закон, яны робяць сваю працу. Але за гэта адбываецца тое, што мы назіраем. Увогуле, все гэтыя падзеі, гэта адлюстраванне таго, што адбываецца з нашым грамадствам у нашай дзяржаве цяпер. Все гэтыя рэпрэсіі, канешне, іх адчуваюць не толькі журналісты, гэта рэпрэсіі супраць ўсяго грамадства, гэта рэпрэсіі супраць грамадзян, якія выказваюць сваё меркаванне. Спадарня Марына, як зараз працаваць з 1 сакавіка, калі ўступяць новыя папраўкі ў адміністратыўны кодекс? Там прадугледжаны грамадскія нават працы, штрафы за ўдзел у мітынгу да 100 базавых велічыняў. Таксама больш жорсткія пакаранні за абразу. З'явіўся артыкул пра збор персанальных дадзеных. То ўвогуле, як тады працаваць незалежным журналістам з 1 сакавіка? Як вы гэта бачыце? Ну, па шчырасці, скажем так, дэтальна сваю працу з 1 сакавіка мы яшчэ не разглядалі, так? Але мы глядзім, што, ў прынцыпе, увесь гэты час са жніўня, скажем так, мы ўжо працавалі ў немагчымых умовах, так? Калі людзі выконвалі сваю працу і адпраўляліся на суткі. Калі некаторыя журналісты былі на сутках некалькі разоў. Вось, таму... Ну, і гэта нас не спыняла, мы ўсё роўна працягвалі рабіць сваю працу. Я думаю, што я нават упэўненая ў тым, што мы далей будзем працаваць. І... Цікава, што вось улады заклікаюць глядзець дзяржаўныя медыі і нават ведаеце, што апублікавалі інфармацыю, што ўзровень даверу да дзяржаўных медыяў зараз складае дзесьці каля 40%, а да 2025 года ён будзе складаць 43%. Вы ў такія лічбы верыце? Наколькі ўвогуле гэта стасуецца з рэальнасцю? Слухайце, я даўно ўжо не бачыла лічбаў датычных тэлеаўдыторыі, бо мы памятаем, што нармальнай сацыялогіі ў краіне няма, а апошнія дадзеныя былі, здаецца, за 2018 год, ці нават яшчэ раней. Вось. І мы памятаем, што тады аўдыторыя тэле і аўдыторыі інтэрнэту былі прыблізна роўныя. Я думаю, што цяпер нават няма ніякіх сумневаў у тым, што інтэрнэт-аўдыторыя цяпер больш вялікая, чым тэлеаўдыторыя, так? Бо нават па дадзеных Белстата за 2019 год інтэрнэт-карыстальнікаў у краіне было больш за 80%. Вось, таму мы свае лічбы вельмі выразна бачым онлайн, так? Мы бачым, што цікавасць аўдыторыі да падзеяў, якія адбываюцца ў краіне, вельмі вялікая. Ахоп Тутбай, беларуская інтэрнэт-аўдыторыі, больш за 65%. І гэта вельмі істотна. І гэтыя лічбы, яны празрыстыя, яны відаць усім. Вось, таму, гэтыя планы... Мне здаецца, яны далёкія ад рэальнасці і няхай паспрабуюць, канешне. Дзякуй вялікі за гэтую размову і дзякуй вялікі Тутбаю за ўсё, што вы робіце. Марына Золатава, галоўная рэдактарка Тутбай, была з намі на відэасувязі. Тым часам да адной гістарычнай тэмы. 158 гадоў таму пачаліся важныя лёсавызначальныя падзеі для будучай
незалежнасці Беларусі, якія ўвойдуць у гісторыю пад назваю «Паўстанне Кастуся Каліноўскага». Сёння прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі, польскія і літоўскія дыпламаты ўсклалі кветкі да помніку 5 паўстанцам на каталіцкіх могілках у Плябані, побач з мястэчкам Краснае пад Маладзечнам, такім чынам ушанаваўшы памяць герояў, якія больш за 1,5 стагоддзя таму змагаліся за незалежнасць нашай краіны. Ну а наш калега Алексей Кайрыс паразмаўляў з прафесарам Александром Смаленчуком пра тыя падзеі, правёўшы паралелі з сённяшнім днём. Паўстанне 1863 года распачалося з 22 на 23 студзеня ўначы. Сёння чарговая гадавіна гэтага паўстання, гэтай важнай гістарычнай падзеі. І на гэты конт мы паразмаўляем з доктарам гістарычных навук, прафесарам Алесем Фёдоровичем Смаленчуком. Спадар прафесар, добрый дзень. Добрый дзень. І першае пытанне адразу да вас. Якія былі асноўныя прычыны пачатку паўстання і ці мела гэта паўстанне шансы на перамогу? Мы ведаем, што галоўная мэта паўстання была адраджэнне Рэчы Паспалітай. І ў пэўным сэнсе гэтае паўстанне, які паўстанне пад кіраўніцтвам Касцюшкі, як паўстанне лістападаўска 1830 года, фактычна былі барацьбой за вяртанне сваёй дзяржавы. Дзяржава, якая, можа, ў свой час не знайшлі магчымасці яе абараніць. І Расія ўвесь час плаціла вот за тую агрэсію, якую разам з Аўстрыяй і Прусіяй здзейсніла супраць Рэчы Паспалітай. Это была галоўная, канешне, прычына. І можна яшчэ казаць пра тое, што к другой палове 19 стагоддзя стала відавочным, што расійская каланіяльная палітыка на тэрыторыі Беларусі, Літвы, Украіны, на далучных тэрыторыях, яна фактычна стрымлівае развіццё гэтых земляў. Земляў, якія раней былі часткай агульнаеўрапейскай цывілізацыі, належалі да яе, а потым сталі фактычна вырваныя з гэтага кантэкста еўрапейскай цывілізацыі. Што датычыць шансаў, то шансы, можна казаць, што былі невялікія адразу. І да таго ж паўстанне не было належным чынам падрыхтаванае. Мы ведаем, што оно было трошкі справакаванае расійскімі ўладамі, якія ведалі пра яго падрыхтоўку, справакавалі ранейшы выбух гэтага паўстання. І вельмі неспрыяльная была геапалітычная сітуацыя, так сказаў, таму што ў гэты час пачынаецца барацьба Прусіі за стварэнне германскай імперыі, за аб'яднанне нямецкіх земляў. І ў гэтай барацьбе адзін з галоўных праціўнікаў Прусіі была Францыя, на якую спадзяваліся паўстанцы ў тыя часы. Ну, гэта была не найлепшая геапалітычная сітуацыя для таго, каб пачынаць такую барацьбу супраць расійскай імперыі. А вось такое пытанне. Больш за 20 год беларуская дзяржава ставіцца негатыўна да падзей паўстання, да героя паўстання, як Каліноўскі. Вось адкуль узялася такое стаўленне да гэтых падзей гістарычных? Ну, тут трэба звярнуць увагу на гістарычную палітыку ў Рэспубліцы Беларусь. Увесь час, калі на чале дзяржавы стаіць Лукашенко. Важным элементам этой гістарычнай палітыкі была дактрына заходнерусізма ці неўзаходнерусізма, дзе беларускія землі разглядаліся як частка Расіі. Ну, мы ведаем, вся гэта дзяржаўная ідэалогія, якая замацавана, накіраваная фактычна на Расію, і вельмі часта Беларусь выглядае проста прыдаткам, адвечным нейкім гістарычным прыдаткам Расіі. І зразумела, што тут паўстанне супраць Расіі не магло выклікаць спачуванне дзяржаўных ідэолагаў. Іншая прычына, канешне, я лічу, чыста палітычная. 2006 год, масавыя пратэсты супраць чарговых фальсіфікацый выбарчых і плошчы Каліноўскага ў Менску. Імя Каліноўскага стала фактычна іменем пратэста на Беларусі, вельмі моцнага пратэста ў тыя часы. Вы узгадалі Вільню 2019 года. Шмат тысяч беларусаў паехала на гэту важную гістарычную падзею, на перапахаванне паўстанцаў і парэштку Каліноўскага таксама. А як гэтая падзея паўплывала на беларусаў у 2020 годзе? Ну, тут прыгадаю такі смешны, але ў той жа час паважны такі жарт, які в Фейсбуку недзе прачытаў, што як коротка растлумачыць падзею Беларусі. Раскапалі Каліноўскага і панеслася. І мне падаецца, што сувязь, безумоўна, ёсць, таму што гэта было пахаванне Каліноўскага было нейкім сэнсе вяртаннем Каліноўскага, чарговым вяртаннем Каліноўскага на беларускую публічную прастору, чарговым напамінам беларусаў пра паўстанне 1863 года. Безумоўна, такі ўплыў ёсць, і калі аналізаваць візуальную картинку рэвалюцыі беларускай 20-го года, тых падзей, які адбываліся ў Мінску, ці тэксты, якія мы чыталі на шматлікіх транспарантах, то прысутнасць Каліноўскага відавочная. Заходзячы з вашых апошніх тэзаў, хацелася б запытацца, а ці ёсць нейкая повязь паміж падзеямі паўстання і сучаснымі падзеямі ў Беларусі? Ну, повязь заўсёды можна ўбачыць. Барацьба за свабоду, за дэмакратыю, і, безумоўна, той, чым это пераклікаецца. Пераклікаецца яшчэ, канешне, самаахвярнасцю і масавым
удзела. Можа, пра паўстанне 1863 года цяжка казаць, так сапраўды такі велізарны масавы удзел, хоць настроі пратэсныя былі таксама вельмі моцныя, проста не ўсе маглі далучыцца да гэтай барацьбы. А калі казаць пра адрозненне, то, ну, безумоўна, гэта мірны характар беларускіх пратэстаў. І той гвалт з боку міліцыі, АМАПа і беларускай фактычна дзяржавы, выглядзе там суддзяў, там, і, ну, паказвае проста, выявляе тут, што не ведаюць нават, што рабіць з гэтымі пратэстамі, з мірнымі пратэстамі, могуць сказаць толькі гэтым гвалтам. Яшчэ от падумалася неяк, што калі Мурав'ёў падаўляў тое паўстанне пад кіраўніцтвам Каліноўскага ў нас, то ён спалучаў гвалтоўныя дзеянні, рэпрэсіі супраць удзельнікаў паўстання з рэформамі. Там быў вельмі важны момант, калі 1 мая 1863 года на Беларусі пачалася рэалізацыя аграрнай рэформы. Сяляне вызваляліся з прыгону і атрымлівалі зямлю. І гэта такі быў вельмі моцны фактор, які, так скажем, перакрэсліў усе надзеі на паўторнае некае паўстанне, таму што сяляне атрымалі зямлю, атрымалі велізарны дзяржаўны крэдыт, з якім доўга разлічваліся, ну і сітуацыя супакоілася. Сённяшняй Беларусі толькі гвалт. Нават спробы не тое, што нешта рэфармаваць, нешта змяніць, спробы размаўляць нават з людзьмі, якія выходзяць на тыя пратэсты, няма. Толькі гвалт, і мне падаецца, што гэта тое, што ў рэшце рэшт абернецца, што калі гэты ўрад не зыдзе, ён проста збяжыць з Беларусі. Дзякуй, вялікі спадар прафесар, за вашыя думкі і за нашу размову. Дзякуй. Спадарства, ну а мы вяртаемся ў нашу студыю. Напэўна, ўсе памятаюць сумна вядомага персанажа, намесніка міністра ўнутраных справаў Мікалая Карпенко. Дык вось той знакаміты зліў байпол, дзе ён кажа пра лішніх людзей, маючы на ўвазе пратэстоўцаў, атрымаў працяг. І вось журналісты нашай Нівы адшукалі інтэрв'ю часопісу «Спецназ», якое міліцэйскі чыноўнік даў у нумары за лістапад-снежань 2020 года. Цікава, што ён распавёў там пра стварэнне дружыны ў зліку ветэранаў спецпадраздзяленняў іншых сілавых групаў, якія валодаюць прыёмамі рукапашнага бою. Падчас выступленняў, гэта цытата Карпянкова, агрэсіўных малойчыкаў, мы будзем выязджаць разам з такімі добраахвотнікамі, каб рабіць нашу краіну бяспечнай. Ратаваць грамадства ад хуліганаў, недаробленых экстрэмістаў і тэрарыстаў, якія лічаць сябе гераічнымі партызанамі. Гэтых адмарозкаў мы будзем вымаць з вуліцы, ужываючы да іх баявыя прыёмы. Пры гэтым Карпянкоў дадаў, што найбольш падрыхтаваным памочнікам будуць выдаваць смяротную і несмяротную зброю, каб хутчэй, цытата, выстаяць і навесці парадак, спакойна працягнуць паступовае развіццё нашай дзяржавы. Здравамыслячыя людзі з вуліц сышлі, кажа Карпянкоў, засталіся змагары, якія па сутнасці сталі лішнімі ў нашым грамадстве. Яны заўсёды лайдачылі, займаліся паўбандыцтвам, шэрымі схемамі. Пры гэтым ён дадаў, што лібары новаствораных арганізаваных злачынных груповак збіліся ў кучу, абмяркоўваючы на дваравых чаяваннях са стужкамі планы супраціву праваахоўным органам. Тым часам, спадарства, варта ж узгадаць, як гэты спадар Карпянкоў лупіў дручком знакамітую кавярню на плошчы пераможцаў. Ва што гэта вылілася, як гэты чалавек разважаў пра тое, што ўжо варта стварыць канцэнтрацыйныя лагеры для пратэстоўцаў, абманаць усё калючым дротам і нават зрабіць на некалькіх паверхах розныя аддзяленні гэтых лагераў, каб, напрыклад, на першым паверсе былі топкі, што маецца на ўвазе дакладна невядома. Напэўна, спадар Карпянкоў разважаў пра тое, што людзей, у якіх можна страляць і забіваць іх, страляючы ім з баявой зброі ў жывот, страляючы ім у пах, страляючы ім у галаву, калі будзе мозг у чалавека ўжо адключаны, то можна, в прынцыпе, гэтых людзей, мірных людзей сжигаць у топках. Ну што ж, пра спадара Карпянкова, я думаю, спадарства яшчэ не раз будзем узгадваць пра чалавека, які ўжо стаў, ну, фактычна, імём такім цэлым адухатварэннем эпохі, такой сталінскай эпохі, якую вярнуў Лукашенко на вуліцы. Ну а што б вы хацелі спытаць у уладаў Беларусі або перадаць ім? Мы з гэтым пытаннем выйшлі на вуліцы Віцебску. Давайте послухаем. Наверное, народ оставили в покое, чтобы жили лучше, чтобы не было этих репрессий всяких, вот, кто там
хотел что-то сказать, чтобы он мог сказать это, чтобы не было потом гонений. Просто вы понимаете, в связи с ситуацией со всеми просто страшно говорить это на камеру. Власть, ну не знаю даже. Вопросов много, и задавать их, наверное, и не стоит. Сложно. Все многое неправильно. Все цены сумасшедшие дорожают. Работы очень много. Вот. Зарплаты не очень. Передал бы, что перебор уже немножко, на самом-то деле. Я имею в виду перебор не то что по годам, а так, как есть сейчас. Ну, то есть, поэтому если никак поменять не умеют, то, ну, тогда отсюда вытекает там другой вариант. Столько нельзя. 26 лет нельзя творить такую жизнь. Ну, а передать, что я могу передать власти? Заботьтесь больше о людях, а не о себе. Пересажать можно хоть пол Беларуси. Они все равно же не выйдут и не будут любить, говорить. Будем любить власть. Значит, надо строить такую позицию, чтобы и власть, и другая сторона, которая против, свои отстаивает интересы, чтобы находить сближение. И вот хочется, чтобы вот в этом году все-таки вот это произошло перемирие. Некалькі дзясяткаў беларускіх уцекачоў зараз перабываюць у польскай Бялападлясцы. Беларускія і польскія фундацыі, а таксама проста неабыякавыя людзі усяляк спрабуюць дапамагчы нашым землякам, збіраюць грошы і рэчы, прывозяць харчы, цёплую вопратку, бо шмат хто з пацярпелых ад дзеянняў беларускіх уладаў мусіў з'язджаць цягам лічаных гадзінаў. Пра дапамогу беларусаў беларусам, а таксама гісторыі рэпрэсіяў, што прымусілі пакінуць радзіму у нашым наступным матэрыяле. Тут у трох лагерок зараз знаходзіцца каля 70 асобаў. І вось мы зараз прыехалі в 3 лагеры тут у Белай Падляскай і сустрэліся з нашымі сябрамі. Таксама прывезлі ім фрукты і вітаміны, таму што харчаванне тут магло быць значна лепш. Взяли у гэтай міліцейскі бус, пачалі выхоўваць, як яны казалі. І праз тое я апынуўся спачатку у партызанскім РУВД, а потым хуткая дапамога мяне даставіла у Бараўляны, у абласную лекарню. І там выявілася у мяне была закрытая черепно-мозговая травма і поломаны ребры. Пасля 10 дзён я быў у шпіталі, а пасля я даведаўся, што на мяне заведзена крымінальная справа, бо тыя мапаўцы, што мяне збівалі, яны мне абяцалі: ты будзеш сядзець 5 год, і ты выйдзеш менавіта тады, калі сыдзе Саша. Гэта быў у іх такі жарт. Ну, оказались, потому что по всей той же причине, как и большинство здесь людей, попали под прессинг. Муж мой попал под прессинг, меня уволили с работы. Мужа грозились посадить, если он не покинет Белоруссию. Ну вот, и мы собрали чемоданы и буквально за день приехали сюда. Чувство безопасности полное, то, что мой ребенок не будет поддаваться такого же прессинга. Пересекли границу вместе с женой 26 октября в районе Брест-Тирасполь. Без визы, без вещей, что пришлось спешно покинуть территорию. Был атакован сотрудниками ГУБОПа и просто удалось скрыться. Такая вот случайность. Словили моего соратника, задержали его на буквально 12 часов. Он был им не нужен. Им нужен был я, вот мне удалось скрыться. И уже мой соратник сообщил мне, когда я был на Брестской границе, чтобы я убегал из страны, что меня в любом случае найдут. Вот. Вы знаете ситуацию с Никитой Кривцовым, с Малозечного, фанат Малозечного, которого нашли повешенным.
Я думаю, что со всеми фанатами так и работает. Як і кожний з хлопців, дзівчинок тут, не було такого плану тут опинутися, тому що був гвалт і прослід. 3 адміністраційні справи у мене, 2 арешти. З 1 листопада зловили мене тихари, посадили в самоход, заштурхнули у бус до там, наших ті собраці АМАПа. Було гвалт, збиття. Ось, катували цим електрошоком, паралізатором. Ну, все гэта глупства, гэта пытанні, пагрозы пазбаўлення жыцця. Праз 10 дзён, уже 11 лістапада, тое самае адбылося з Романом Бондаренко, тая ж схема. То есть трэба ведаць, што гэта не адзіночныя выпадкі, гэта такая ўжо рэпрэсіі на дзяржаўным узроўні, што гэта велізарная сістэма, гэта аператыўныя групы, якія калясяць па Менску. Мы спавернемся да законаў, калі яны насамрэч працуюць, і калі будзе першая магчымасць, мы все павернемся, я ў тым ліку. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Ну і праглядаючы спадарства вось гэтыя кадры са жніўня, з верасня мінулага году, думаеш, якія ж все ж такі адважныя, смелыя беларусы, якія не пабаяліся і выйшлі супраць дыктатуры, і такія ранімыя, такія бедныя, няшчасныя праваахоўнікі з дручкамі, з газавымі балончыкамі. Дарэчы, Міністэрства ўнутраных спраў прапануе паўдзельнічаць у конкурсе на лепшае фота і відэа. І ў нас спадарства ёсць такія. Гэта конкурс, які абвесціла Міністэрства ўнутраных справаў і распаўсюдзіла сваё паведамленне да беларускіх медыяў. Калі вам цікавая праца беларускай міліцыі, вы здымаеце на камеру, ведаеце, як ператварыць звычайны фотаздымак у мастацкі твор, запрашаем вас узяць удзел у творчым конкурсе. Ну, у нас такіх фотаздымкаў і такіх відэа спадарства багата. Бачыце, якая доблесная міліцыя, як яна прыгожа працуе на вуліцах, як яна круціць людзей, як яна збівае мірных пратэстоўцаў. Дашлем, а раптам спадарства, можа і выйграем гэты конкурс, бо фотаздымкі спадарства сапраўды вельмі кранальныя, вельмі глыбокія, яны адлюстроўваюць, в прынцыпе, сучасную гісторыю Беларусі, якая, канешне, застанецца і ўвойдзе ва ўсе падручнікі па сучаснай гісторыі. А як спадарства будуць развівацца рэгіёны Беларусі пасля сыходу Лукашэнкі, таксама гэтае пытанне часам гучыць не толькі сярод палітыкаў, і ўвогуле сярод нас усіх простых беларусаў. Сёння Народнае антыкрызіснае ўпраўленне прэзентавала адмысловую праграму, пра яе і пагаворым з адказным па гэтых пытаннях Юрасём Губарэвічам. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Юрась, я сёння цягам дня спрабаваў знайсці гэтую праграму, каб азнаёміцца з ёй. На жаль, мне гэта не ўдалося. Можа, вы нам распавядзеце, пра што яна? Ну, программа выставлена на сайте НАУ, есть адмысловы відэаролік. Гэта толькі першасны дакумент, набор тэзаў, там будзе і далейшая больш глыбокая распрацоўка. Но калі коротко сказаць, то размова вядзецца пра тое, каб вывести беларускія рэгіёны з крызісу, якія іх загнала дзейная беларуская ўлада. Наколькі гэтая праграма, на ваш погляд, адпавядае сённяшняй рэчаіснасці, сучасная, можна так сказаць? Ну, можна сказаць, што ў рэгіёнах Беларусі так ці інакш жыве амаль 80% насельніцтва, не всем пашчасціла жыць у Менску ці ў буйных гарадах. І, на жаль, тыя людзі, які жывуць у малых гарадах альбо ў сельскагаспадарчых рэгіёнах, яны адчуваюць все цяжкасці той эканамічнай палітыкі, якую праводзіць беларускі рэжым. Людзі дэ-факта не маюць высокааплачваемай працы, часам вымушаны з'язджаць у пошуках заробкаў у іншыя рэгіёны альбо ввогуле з Беларусі, распадаюцца сем'і, дэпрэсія ўсеагульная. Ну, з гэтага стану трэба выводзіць Беларусь. Якраз наша праграма скіравана на то, каб дэманстраваць грамадству Беларусь будучыні. Это тую краіну, дзе хочацца жыць, хочацца насамрэч працаваць, мець сем'і і думаць пра будучыню. Як вы гэта збіраецеся рабіць? Можа быць, агучыце нейкія асноўныя тэзісы па гэтай праграме, як рэгіёны будуць уключаныя ў паўнавартаснае развіццё будучай Беларусі?
Перадусім мы робім акцэнт на тыя дысбалансы, якія нясе сённяшняя тэрытарыяльна-адміністрацыйная сістэма, калі шэраг рэгіёнаў яны фактычна аддаленыя ад абласнога цэнтра ў межах вобласці на 200-250 кіламетраў, і гэта ўплывае і на пэўныя і транспартныя, гаспадарчыя сувязі і так далей. Мы прапануем тэрытарыяльна-адміністрацыйную рэформу з утварэннем прыблізна 16 ваяводстваў, можа быць, будзе іншая гістарычная назва. Гэта дазволіць выраўняць эканамічныя дыспрапорцыі, гэта дазволіць аднавіць сувязі вакол цэнтраў, рэальных цэнтраў прыцягнення ў рэгіёнах. Гэта двухузроўневая сістэма. Таксама зусім іншы падыход да ввогуле рэалізацыі права на ўдзел у прыняцці рашэнняў грамадства. Это, па-перш, свабодныя выбары, вядома, без іх нікуды не дзенемся, але і рэальныя органы мясцовага самакіравання, якія павінны фармавацца людзьмі на месцах і адпавядаць грамадскім інтарэсам, а не прызначацца праз існуючую вертыкаль, як гэта было за рэжымам Лукашэнкі. Аднак у прынцыпе, спадар Юрась, ужо зараз можна казаць пра самаарганізацыю і пра мясцовае самакіраванне. Я маю на ўвазе вось пра даваравыя гэтыя чаты, з якімі ў тым ліку Святлана Ціханаўская перыядычна звязваецца. Я ведаю, што ёсць таксама замежны вопыт. Вы на што абапіраліся? Як на замежны вопыт, гэтак магчыма вось на камунікацыю з гэтымі мясцовымі лідарамі? Ці проста бралі вось нейкіх экспертаў, якія выпрацоўвалі гэтую праграму? Гэта якраз два магістральных накірункі. Не трэба выдумляць ровар, дастаткова паглядзець на тое, як арганізавалі мясцовае жыццё нашыя суседзі, альбо такія краіны, якія падобныя на Беларусь па колькасці насельніцтва і тэрыторыі, напрыклад, тая ж самая Чэхія, і гэтыя мадэлі насамрэч працуюць. Але напаўняць, канешне, гэты механізм трэба людзьмі, якія маюць ідэі і жаданне працаваць на карысць сваёй тэрыторыі. Менавіта вось гэтыя дваравыя чаты, я перакананы, ў будучыні стануць той крыніцай кадраў для мясцовых радаў, мясцовых выканкамаў, прыйдуць насамрэч неабыякавыя і ініцыятыўныя людзі ў мясцовую ўладу. Гэта гаворка, вы кажаце пра будучыню, а пакуль што Лукашенка, які не збіраецца нікуды сыходзіць. Усё ж такі, калі ўлада зменіцца, калі сапраўды гэтая праграма будзе, скажам так, ужытая ў жыццё, гаворка пра тое, што рабіць вось з гэтымі лукашэнкаўскімі старшынямі райвыканкамаў, аблвыканкамаў, з гэтымі кішэннымі дэпутатамі, што з імі рабіць, іх перавучваць, іх звальняць? Ваша прапанова. Перш за ўсё, тэрытарыяльна-адміністратыўная рэформа, якую мы прапануем, прывядзе да скарачэння бюрократычнага апарата. І тут пытанне не толькі пра вертыкаль, бо пераход ад трохузроўневай, а менавіта вобласць, раён і мясцова-сельская сістэмы да двухузроўневай, яна дазволіць скараціць велізарную колькасць пустых месцаў. Але і не толькі вертыкалі, але і суды, міліцыі і гэтак далей, бо ёсць гэтыя праслойкі непатрэбныя. І пытанне ў тым, што, напэўна, значная колькасць гэтых людзей, якія зараз працуюць, напрыклад, в аддзелах па сельскай гаспадарцы, ці па эканамічнаму развіццю раёнаў, яны захаваюць свае працоўныя месцы. Но мы павінны прыглядацца да тых, хто задзейнічаны сёння ў рэпрэсіях, хто быў задзейнічаны ў арганізацыі фальсіфікацыі выбараў, не толькі апошняй кампаніі. І натуральна, што для гэтых людзей паўстане пытанне. Яны павінны будуць прайсці праз расследавання іх злачынстваў, і калі суд дакажа гэтую віну, то такія людзі не змогуць працаваць надалей у сістэме дзяржаўнага кіравання. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Юрый Губарэвіч, адказны па пытаннях рэгіянальнага развіцця, народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на відэасувязі. А мы, спадарства, бярэм такую досыць глобальную тэму. Сёння Рада бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый узладзіла онлайн-сустрэчу аб свабодзе СМІ ў Беларусі. У трансляцыі прынялі ўдзел больш за 30 спікераў, у тым ліку сябра прэзідыума Каардынацыйнай рады Павел Латушка і наш калега Станіслаў Івашкевіч, якія распавядалі пра маштабы рэпрэсій журналістаў. У Беларусі яшчэ адным спікерам стала сама Святлана Ціханаўская, прамову якой прапаноўваю паслухаць нашым гледачам ужо зараз. Паважаныя сябры Рады бяспекі ААН, хачу падзякаваць арганізатарам дыскусіі аб свабодзе медыя ў Беларусі. З верасня сітуацыя ў Беларусі не палепшылася, толькі пагоршылася. Пратэст супраць фальсіфікаваных выбараў Беларусі насіў выключна мірны характар, аднак рэжым адказаў на яго гвалтам. Незалежныя сродкі масавай інфармацыі дапамаглі праліць святло на тое, што адбываецца, незаконныя затрыманні, катаванні і забойствы мірных пратэстоўцаў. Гэта зрабіла медыі мішэнню машыны
прычыны рэпрэсіяў Лукашэнкі. Паводле звестак Беларускай асацыяцыі журналістаў, у 2020 годзе незалежных журналістаў затрымывалі больш за 470 разоў. 97 журналістаў зазналі адміністратыўны арышт. 50 сайтаў СМІ былі заблакаваныя, а 15 журналістам цяпер выставілі надуманыя абвінавачванні. Сярод рэпрэсаваных апынуліся трое бясстрашных журналістак: Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева і Кацярына Барасевіч, якія ўжо 2 месяцы застаюцца ў турме. Ім інкрымінуюць арганізацыю масавых акцыяў пратэсту і раскрыццё медычнай інфармацыі пра Рамана Бандарэнку, пратэстоўца, забітага памагатымі рэжыму. Уся віна журналістак у тым, што яны робяць сваю працу і кажуць праўду. Сярод іх 4 сябры прэс-клубу «Беларусь», а таксама яго заснавальніца Юлія Слуцкая. Сярод іх паважаны журналіст Андрэй Аляксандраў, ягоная дзяўчына Ірына Злобіна. Іхная віна ў тым, што яны працавалі дзеля падтрымання медыяў і ахвяраў палітычных рэпрэсіяў. Сярод іх Ігар Лосік, адміністратар аднаго з самых папулярных беларускіх каналаў у сацыяльных сетках. Ён абвясціў галадоўку больш за месяц таму. Ён вінаваты толькі ў тым, што кажа праўду. Мой муж Сергей Ціхановскі, вядомы ютуб-блогер, абвінавачваецца ў арганізацыі масавых акцыяў пратэсту. Але ягоная віна толькі ў тым, што ён кажа праўду і планаваў балатавацца на прэзідэнцтва. Я і двое нашых дзяцей не бачылі Сергея амаль 8 месяцаў. СМІ заснаюць ціск рэжыму, і гэта толькі частка шырокай карціны рэпрэсіяў у Беларусі, дзе затрымалі больш за 32 тысячы чалавек, каля 900 падазраваных у палітычна матываваных крымінальных справах, 400 выпадкаў катаванняў, пра якія паведаміла ААН. 8 актывістаў загінулі ад гвалтаў сілавікоў. Ні адзін дзяржаўны чыноўнік не быў прыцягнуты да адказнасці. Нягледзячы на гэты гвалт, беларусы працягваюць пратэставаць кожны дзень. Яны дэманструюць мужнасць, годнасць і стойкасць. Я заклікаю ААН адкрыта казаць аб спыненні гвалту і беззаконня ў Беларусі, улучна з цэнзурою СМІ, блакаваннем веб-сайтаў, адключэннем інтэрнэту і адменаю акрэдытацыі журналістаў. Я заклікаю ААН сабраць пасяджэнне Рады бяспекі ды улучшыць Беларусю парадак дня, бо краіна набліжаецца да 6-месячнага палітычнага крызісу. Свету неабходна звярнуць увагу на гэты крызіс, які можа перарасці ў нешта горшае. Я заклікаю ААН падтрымаць рэкамендацыі маскоўскага механізму АБСЕ. Гэта адкрые шлях для стварэння ўмоваў для палітычнага дыялогу, які дапаможа правесці свабодныя і справядлівыя выбары. Наш мірны пратэст – гэта не толькі барацьба за свабоду і годнасць у Беларусі, але і сур'ёзнае выпрабаванне для міжнародных дэмакратыяў. Дзякуй. Жыве Беларусь. Long live Belarus. Справа Ігора Лосіка, нашых журналістак, Кацярыны Андрэевай, Дар'і Чульцовай да іншых палітвязняў, стварэнне канцлагероў і забойства мірных пратэстоўцаў. Гэтыя тэмы сёння гучалі падчас паседжання Рады бяспекі ААН з вуснаў Святланы Ціхановскай, Паўла Латушкі, нашага журналіста Станіслава Івашкевіча. З намі на сувязі дарацца Святланы Ціхановскай у замежнай палітыцы. Франак Вячорка, вітаю. Добрый вечер. Франак, ці ёсць нейкая выразная пазіцыя ў ААН адносна палітычнага пераследу нашых калегаў-журналістаў? Ну, вы сёння бачылі, што гучала тэма Беларусі, гучала з вуснаў бальшыні прадстаўнікоў у ААН, у Радзе бяспекі ААН, згадваліся імёны, казалі пра жахлівыя рэчы, якія адбываліся журналістамі цягам апошніх 5 месяцаў. Вядома, гэтая тэма гучыць пастаянна ў нашых заходніх партнераў, але мы бачылі таксама і рэакцыю беларускага прадстаўніцтва, рэакцыю расійскага прадстаўніцтва, якія проста заплюшчваюць вочы. Але было важна, што гучалі імёны тых, хто пакутуе кожны дзень. Згадвалі і журналістак Белсату, і Тутбая, Ігара Лосіка згадвалі больш 20 разоў, які трымае галадоўку. Калі мы здолеем падтрымліваць гэтую тэму на парадку дня розных дзяржаваў, то, безумоўна, яна будзе вырашацца хутчэй. Гаворачы таксама сёння пра санкцыі, кажам пра тое, што ў спісе гэтым санкцыйным мусяць быць не толькі чыноўнікі, сілавікі, таксама мусяць быць суддзі. Аднак, па сутнасці, зараз мы маем 88 прозвішчаў, а гэтых злачынцаў, бадай, тысячы, праўда? І па сутнасці, гэтыя людзі таксама могуць зрабіць сабе нейкія фальшывыя пашпарты альбо паехаць, як спадарня Ярмошына ў свой час там у Парыж ці кудысьці яшчэ за мяжу і назіраць за выбарамі, і гэтыя санкцыі ёй, ад якіх ёй ні халодна, ні горача, то які тады сэнс? Мы маем стратэгію, як прыцягваць людзей да адказнасці, як не дапусціць беспакаранасці.
З аднаго боку мы дабіваемся персанальных санкцыяў, як вы сказалі, супраць суддзяў, супраць пракурораў, супраць сілавікоў, якія здзяйсняюць злачынствы. А з іншага боку, напрыклад, мы адкрываем справы ў межах універсальнай юрысдыкцыі. У Літве нашыя сябры робяць гэта ў Польшчы, Чэхіі, іншыя краіны далучаюцца. І мы настойваем на міжнародным расследаванні. Калі будзе праведзена міжнароднае расследаванне, да адказнасці могуць быць прыцягнутыя тысячы людзей, якія бралі ўдзел у гэтых злачынствах і падчас разгону пратэстаў у жніўні, і падчас несправядлівых карных справаў у лістападзе, снежні, студзені, і ўсе людзі, якія падтрымліваюць ці фінансуюць рэжым Лукашэнкі. І, безумоўна, нельга забывацца і казаць пра злачынны характар арганізацыяў, якія служаць Лукашэнку. Гэта ОМОН, гэта Губопік, гэта Альфа. Сёння пра гэта казала Святлана Ціхановская на сустрэчах з прэм'ер-міністрам і міністрам замежных справаў Эстоніі. Да гэтага ўжо былі прынятыя санкцыі Злучанымі Штатамі Амерыкі супраць гэтых арганізацыяў. Чым больш краінаў будзе на нашым баку, чым больш краінаў будуць ставіць вось гэтае бесчалавечнае паводзіны ўладаў на парадак дня, тым хутчэй мы прыцягнем да адказнасці вінаватых. Вы ось акурат такі узгадалі міністра замежных спраў Эстоніі, які заявіў, цытата, што санкцыі працуюць. Яны паказалі крохкасць рэжыму Лукашэнкі, аднак напярэдадні прэсавы сакратар вонкава-палітычнай службы Еўрапейскага звязу Петер Стано сказаў, што санкцыі не далі ніякага эфекту, то тады ёсць эфект ці няма эфекту? Вядома, ёсць эфект. Вядома, ёсць ад санкцыяў эфект. Гэта эфект стрымліваючы. Чыноўнікі, сілавікі, яны думаюць двойчы і тройчы перад тым, як здзяйсняць злачынствы. Вельмі важна, каб кожны, хто прымае рашэнне ці пакараць невінавата, ці пабіць невінавата, ці схлусіць у судзе, ён павінен ведаць, што ягонае імя можа аказацца ў спісе, што ён не зможа паехаць, што нават чальцы ягонай сям'і могуць, напрыклад, трапіць у забарону на уезд у краіны еўразвязу. Санкцыі маюць вялізнае значэнне таксама для тых, хто утрымлівае рэжым Лукашэнкі фінансава. Вельмі важна, каб больш юрыдычных асобаў, фірмаў, кампаніяў аказаліся на гэтым спісе. Цяпер гэта толькі пару назваў, але там патэнцыйна павінны быць дзясяткі. Усе тыя, хто працягваюць падтрымліваць сілавы блок, хто працягваюць падтрымліваць адміністрацыю прэзідэнта, усе тыя, хто звязаныя з упраўленнем справамі прэзідэнта, павінны быць у гэтым спісе. А для гэтага павінна быць скансалідаваная пазіцыя ЗША, Канады, Великабрытаніі і еўразвязу. І мы працуем над тым, каб вось гэтая пазіцыя была выпрацаваная як можна хутчэй. Ну, дарэчы, вось па кампаніям вельмі цікава, таму што, да прыкладу, зараз Беларускалія рызыкуе не атрымаць кантракт на 65 мільёнаў долараў, калі не памыляюся, з нарвежскай кампаніяй Яра. І вось зараз пікетуюць, напрыклад, у Вільні беларусы нарвежскую амбасаду, каб Яра ўсё ж такі не падпісваў гэты кантракт, і сама Яра нібыта не хоча як бы гэтага рабіць з маральнага пункту гледжання. І ў гэтым выпадку ёсць такі, ну, скажем, эфект ціску і цепной рэакцыі, як это было з чэмпіянатам свету па хакеі, калі адмовіліся Нівея, Ліквімолі, адмовіліся там Шкода. Ці правільна я разумею, што менавіта такога кшталту ціск мусіць працаваць, і тады як мага больш кампаніяў далучыцца да гэтай санкцыйнай палітыкі і не будзе супрацоўнічаць з рэжымам Лукашэнкі? Безумоўна, толькі камбінацыя розных інструментаў будзе даваць сэнс. Проста санкцыі ці візавы спіс на 85 чалавек нічога не дае. Але калі прыватны бізнес пачне выстаўляць умовы лукашэнкаўскім кампаніям, маўляў, вы не звальняеце рабочых, вы празрыстыя, вы падтрымліваеце тых, хто пратэстуе, тады мы з вами супрацоўнічаем. Гэтыя кампаніі могуць наўпрост камунікаваць, як Яра з Беларускаліем, і казаць, што пункты 1, 2, 3, 4, 5 – гэта умовы нашай далейшай супрацы. Тое, што Яра робіць, кожны дзень камунікуе і кажа, вось такія патрабаванні рабочых, і мы хочам, каб Беларускалій зрабіў тое, яны таксама працуюць. Вы бачылі, што Беларускалій вымушана вярнуў на працу 50 чалавек. Але, безумоўна, гэта недастаткова. І Яра можа выкарыстаць патэнцыял свайго ўплыву, патэнцыял і магчымасць сілу свайго кантракту нашмат больш эфектыўна. І памятаем таксама, што ёсць іншыя віды абмежаванняў і санкцыяў. Ёсць такія рэчы, як тарыфныя санкцыі. Напрыклад, у Літве праз Літву, праз чыгунку і праз літоўскія парты праходзіць прадукцыя Беларускалія. І Літва можа ціснуць на Беларускалій
павышаючы гэтыя тарыфы альбо абумоўліваючы гэтыя тарыфныя стаўкі непасрэдна самімі паводзінамі Беларуськалія. Як мінімум Беларуськаліі, галаваты, яны могуць адклікаць зыск, судовы зыск пра тое, што стачка незаконная. Сёння ўжо, калі кажам таксама пра санкцыі, то, канешне, гаворка і пра палітвязняў, якіх ужо 194 у Беларусі, сёння дадаліся новыя прозвішчы. І я вось ад спадарыні Ганны Красулінай, прэсавай сакратаркі Святланы Ціханаўскай, ужо ў гэтай студыі, калі размаўляў, то пачуў вось акурат такі сцверджанне, што ніякага гандлю быць не мусіць, што тады рабіць, як вызваліць гэтых людзей, ці ёсць, магчыма, нейкая, ну, скажем, прапанова альбо нейкае бачанне сітуацыі ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў? Ніякага гандлю палітвязнямі не можа быць. Гэтыя людзі закладнікі, рэжым тэрарыстычны, і тыя крокі, якія робяць, гэта ніякім чынам, ніякім іншым спосабам, як тэрарызм, не назавеш. Таму, калі вызваляць палітвязняў, трэба вызваляць іх усіх адначасова і вызваляць без ніякіх умоваў. Сёння бальшыня краінаў, удзельнікаў Рады бяспекі ААН менавіта такое патрабаванне выставілі да рэжыму Лукашэнкі. Вызваляць не толькі журналістаў, але ўсіх блогераў, актывістаў, настаўнікаў і студэнтаў, якія зараз сядзяць па надуманых прычынах, былых кандыдатаў на прэзідэнты і прадпрымальнікаў, якія трапілі за краты за ўдзел у страйках. Калі вызваляць, то вызваляць усіх. А таму нам трэба працягваць ціск на рэжым, і гэтыя патрабаванні, якія былі выстаўленыя ў жніўні, ад іх не адмаўляцца. Гэта 3 патрабаванні: спынення гвалту, вызвалення палітвязняў і пачатак дыялогу пра новыя выбары. Калі мы будзем настойваць на гэтых патрабаваннях, калі мы будзем заручацца падтрымкай міжнароднай супольнасці, калі мы будзем працягваць выходзіць на вуліцы, то гэтыя патрабаванні рана ці позна будуць выкананыя. І калі мы будзем дзейнічаць зладжана, актыўна, сінхронна, адзіным фронтам, то гэтыя змены адбудуцца хутчэй. Ранак, яшчэ хацеў бы коротка запытацца вас, што б вы сказалі людзям, якія, напэўна, выходныя таксама выйдуць сёння пратэставаць. Сёння пятніца, заўтра, паслязаўтра. Ваша, калі ласка, прамова да іх. Я вельмі... Усе тыя, хто выходзяць на вуліцу кожны дзень у дварах, у розных гарадах, у Менску, трапляюць за краты, рызыкуюць сваёй свабодай, вы сапраўдныя героі. І я вельмі шкадую, што я сам і ўся каманда тых людзей, якія вымушана з'ехалі, не могуць быць з намі. Але мы робім усё магчымае, каб гэтыя змены пры дапамозе міжнароднага ціску, за якія вы выходзіце кожны дзень на вуліцы, каб яны адбыліся хутчэй. Выходзіць трэба. Нельга ні ў якім разе спыняць пратэсты. Нельга даваць падставу рэжыму казаць, што ён перамог, што пратэст здзьмуўся. Таму любая акцыя, любы перформанс, любы выхад на вуліцу мае вялізнае значэнне. А мы зробім усё магчымае, каб гэтае намаганне, гэтая рызыка, гэты гераізм, ён не застаўся незаўважаным. Дзякую вам вялікі за гэтую размову і, канешне, дзякую вялікі за тое, што вы робіце і кажаце пра нашых калегаў, журналістаў у такіх арганізацыях, як Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы, быў з намі на відэасувязі. На гэтым я, Віталь Бабін, з вамі развітваюся. Не губляем надзеі, наперадзе падсумаванне дня ў аб'ектыве. Зычу усім добрых выходных, да хуткай сустрэчы ў эфірах. Военный городок с тобой! Живе Беларусь! Живе! Игорь Лосик, тримайся! Свободу Игорю Лосику! Вместе победим! Живе Беларусь! Добрый вечер, шановні глядачі, з вами Ярослав Стешик.
На Белсаце агляд галоўных навінаў. І вось што прынесла нам гэтая пятніца. Самападпал ля дому ўраду. Што адбылося? Пашу я ведаю даволі давно, больш за 15 год. 2 гады за кратамі за надпіс на шчытах. За хулиганку 2 года уголовной колонии. Это, знаете, возмущение нет предела. Як завуць суддзяў, што выносяць палітычныя прысуды? Коммунальный капец у Менску. Летом у нас был коллапс с водой, всем известный, когда у нас тут цистерны стояли. Сейчас зимой у нас нет отопления. И под Борисовым. В школе был давно, что там холодно. Пачынаем з трагічнай навіны. Раніцаю у сталіцы на плошчы Незалежнасці жыхар Менску абліўся гаручаю вадкасцю і падпаліў сябе. Збіць полымя спрабавалі мінакіды ахоўнікі дому ўраду. Цяпер пацярпелы ў рэспубліканскім апёкавым цэнтры. Ён атрымаў апёкі больш як паловы скуры. Матывы ўчынку пакуль невядомыя. Вядома, што мужчыну 35 гадоў, яго завуць Павел Банькоўскі. Павел вельмі любіў Беларусь, цікавіўся гісторыяй, культурай Беларусі. Меў вельмі добрую бібліятэку, шмат чытаў і дзяліўся са мной гэтымі кніжкамі. Мы разам вандравалі па краіне, ездзілі на рыцарскія фестывалі. Павел вельмі любіць сваіх дзяцей, але ў яго праблемы ў стасунках з жонкай, ужо, на жаль, былой, з Кацярынай. І апошнім часам, напэўна, у яго скончыліся сілы, каб усё гэта трываць і даваць рады. Як даведаліся журналісты, Павел Банькоўскі ў жніўні развёўся з жонкаю. Знаёмыя кажуць, што мужчына не мог даць рады алкагольнай залежнасці, што вымусіла яго сысці з сям'і, і вельмі пераймаўся з гэтай прычыны. Павел мае сына і дачку. Ягоная былая жонка ў каментары выданню «Наша Ніва» не магла нават уявіць, што падштурхнула Паўла на такі крок. Але ёсць верагоднасць, што на псіхалагічны стан мужчыны паўплывала і хваля міліцэйскага садызму і палітычных рэпрэсіяў, бо раней Павел удзельнічаў у грамадзянскай актыўнасці. У сярэдзіне верасня жыхар вёскі Задомля Смалявіцкага раёну 36-гадовы Сергей Радчэня прыйшоў проста да ганку Смалявіцкага райаддзелу міліцыі, абліўся бензінам і падпаліў сябе. Агонь патушылі міліцыянты, але медыкі выратаваць пацярпелага не змаглі. Праз 10 дзён Сергей Радчэня сканаў у шпіталі. А мы ідзем далей. Цалкам магчыма, што аднойчы гэтыя судовыя працэсы будуць разглядаць на міжнародным трыбунале ў справе Беларусі. А пакуль фіксуем навіны. Палітычна матываваныя жорсткія прысуды сёння прагучалі ў справе палітычных вязняў, у тым ліку Соф'і Мілашевіч і Ціхана Клюкача. Праваабаронцы адзначаюць неадпаведнасць пакарання нанесенай шкодзе. Ірына Дарфійчук. Як і прасіў прокурор, 2 гады пазбаўлення волі для Соф'і Малашевіч і 1,5 для Ціхана Клюкача. У судзе Кастрычніцкага раёну Менску скончыўся разгляд справы аб размаляваных міліцэйскіх шчытах. Суддзя Вольга Няборская прызнала абодвух 18-гадовых вінаватымі ва ўдзеле ў групавым хуліганстве ды рыхтаванні масавых закалотаў. Софью, апроч таго, абвінавацілі ў публічнай абразе Лукашэнкі. Конечно, это связано с политикой, что им так дали. Это однозначно. Если просто была эта хулиганка, ей дали бы условно и все. Все суды, что связаны с политикой. А Ларису Танкашкур, якая прыйшла падтрымаць маладзёнаў, таксама сёння пакаралі 3 месяцамі арышту ў судзе Першамайскага раёну Менску. Суддзя Таццяна Ліннік прызнала жанчыну вінаватай у незаконным збіранні і распаўсюдзе прыватных звестак. Вот это решение, я считаю, так как никто не пострадал, она не самостоятельно распространила эту информацию, я считаю, что это несправедливо. Лариса Танкашкур працавала паштаркай і ў верасні перадала ў раённы чат імёны ды адрасы падпісчыкаў міліцыянтаў. Паводле абвінавачання яна дзеяла з матываў палітычнай і ідэалагічнай варожасці. Жанчына ж тлумачыць, што хацела, каб спыніліся жорсткія затрыманні тых, хто збіраецца ў дварах у мікрараёне Лебядзіны.
Если бы я хотела на политическом, я бы это могла распространить давно. А так это, говорю, то, что там происходило на Лебяжьем, все это вот негативное, это мое воздействие. Поэтому, конечно, я хотела помочь искренне людям, чтобы... И они вначале мне говорили, что да, помогло, их немножко меньше, но потом у них все равно. Працяг разгляду крымінальнай справы супраць 5 мінчукоў, затрыманых 29 верасня ў Баравой, перанеслі на 1 лютага. Мужчынаў вінавацяць у групавым пашкоджанні аўтамабіля жонкі міліцыянта. Квалификация может быть повреждение имущества умышленное или хулиганство, то, что предъявило следствие. Вот. Более тяжкое это хулиганство, более мягкое, как защита считает, оно есть по санкции, это просто повреждение имущества без хулиганского мотива. Мужчынаў затрымалі супрацоўнікі губазіку з выкарыстаннем зброі непасрэдна каля машыны. Адзін з затрыманых быў моцна збіты, але дзеянні міліцыі ў гэтай судовай справе не разглядаюцца. Працягваюцца суды і па Заменскам. У судзе Кастрычніцкага раёну Віцебску паводле артыкулу 2334 пакаралі студэнтак медычнага універсітэту Анастасію Лявонтьеву і Паліну Нітчанку за фотаздымак са сцягам падчас акцыі ва універсітэце. На меня во время допроса немножечко давили. Мне намекали на то, что если я не признаю себя и других участников, то меня могут отправить на ИВС до суда. Анастасію пакаралі штрафам 464 рублі, а Паліне, якая адбывае ў СІЗА 7-дзённы арышт за відэазварот студэнтаў, дадалі яшчэ 10 сотняў. Ірына Дарафейчук, Белсад. На гэты момант адразу 10 беларускіх журналістаў застаюцца за кратамі паводле крымінальных справаў. Менавіта гэтай тэме свабодзе прэсы ў Беларусі прысвяцілі сённяшняе онлайн-паседжанне Рады бяспекі ААН. Святлана Ціхановская, якая таксама выступала перад чальцамі Рады бяспекі, заклікала нарэшце прызнаць рэжым Александра Лукашэнкі тэрарыстычным і пачаць міжнароднае расследаванне яго злачынстваў. Паводле звестак Беларускай асацыяцыі журналістаў, у 2020 годзе незалежных журналістаў затрымлівалі больш за 470 разоў. 97 журналістаў зазналі адміністратыўны арышт, 50 сайтаў СМІ былі заблакаваныя, а 15 журналістам у гэты час выставілі крымінальнае абвінавачванне. Сярод іх 3 бясстрашныя журналісткі – Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева і Кацярына Барысевіч, якія ўжо 2 месяцы застаюцца ў турме. Святлана Ціхановская заклікала міжнародную супольнасць звярнуць увагу і на іншыя гісторыі рэпрэсаваных журналістаў, а таксама на галадоўку Ігара Лосіка, адміністратара тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу». Свой выступ Святлана Ціхановская закончыла словамі «Жыве Беларусь». Акрамя яе ад Беларусі выказаўся і Павел Латушка. Ён таксама заклікаў зрабіць крокі дзеля пераадолення крызісу ў Беларусі. Сённяшнюю нефармальную сустрэчу зініцыявалі сябры Рады бяспекі ААН з Эстоніі, Францыі, Ірландыі, Нарвегіі, Вялікай Брытаніі ды ЗША. Прадстаўнікі Расіі, а таксама падначаленыя Уладзіміра Макея, заявілі, што беларуская тэма не мае дачынення да парадку дня Рады бяспекі. Тым часам дзяржаўныя СМІ цытуюць абяцанні чыноўнікаў зрабіць скачок у гаспадарцы, нават ва ўмовах палітычнага крызісу, і за пяцігодку вырабіць тавараў на 5-ю частку больш. Адразу пасля публікацыі праграмы развіцця Беларусі ў наступнай пяцігодцы тэстуем яе на адэкватнасць разам з экспертамі Белсату. Юлія Церпук працягне. Праца абодвух энергаблокаў беларускай атамнай станцыі – тытульны праект у эканамічным плане ўладаў на наступную пяцігодку. Станцыя мае забяспечыць 30% патрэбаў нашай эканомікі ў энергіі, замясціць расійскі газ на 4 мільярды кубоў, дазволіць перайсці на энергаацяпленне і электратранспарт. А что будет с ГРЭС? Которые должны тогда снизить свою мощность. Ну и есть планы увеличить энергопотребление внутри страны. Это и строительство домов с электроплитами, возможно, замена имеющихся газовых плит, электрокотлы и электрификация дорог. Но когда прикидывают на эти мероприятия, какие нужны капиталовложения, то это выливается в миллиарды долларов. Поэтому сегодня АЭС – это большая проблема. А праз паўгады пасля запуску пачнем сплочваць узяты на будаўніцтва крэдыт. У праграме сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі заяўлена больш за 50 буйных інвестпраектаў на 5
гадоў і стаіць задача паляпшаць інвестыцыйны клімат пры нязменнай унутранай палітыцы. Сярод асноўных паказнікаў валавы унутраны прадукт і інвестыцыі ў асноўны капітал маюць вырасці на 5-ю частку. Качество прогнозов, конечно. Такое впечатление, что их делают непрофессионалы, либо над ними давлеет какая-то установка сверху известная, брать более напряженные планы. Ну и в результате что мы имеем? То, что имеем. На бумаге одно, в жизни другое. И хуже всего, что теряется доверие общества, людей к таким планам. Да прыкладу, пры канцы 2020 года афіцыйна сярэдні заробак у Беларусі складаў 1300 рублёў. Найбольш дакладны медыанны заробак, з якога яшчэ адлічым падаходны падатак, 792 рублі. Па-за буйнымі ж гарадамі лічбы могуць падаць нават ніжэй за 500. Па выніках мінулага года ВУП знізіўся амаль на адсотак. На 0,7 упаў аб'ём прамысловасці. Інвестыцыі ў асноўны капітал фінішавалі на мінус 6,8%, аптовы таваразварот – мінус 4,2%. І на 5-ю частку зменшыўся зварот грамадскага харчавання. Калі ўзяць мінулую пяцігодку, то рост ВУП урад закладаў на ўзроўні трохі большым за 12%. Выканалі палову. Для этого нам необходимо и иметь хороший показатели экспорта, также необходимы какие-то существенные инвестиционные вливания. И в тот момент, когда инвестиционный климат у нас сейчас снижается и становится негативным, то, конечно, достичь этого будет сложно. Складские запасы у нас достигли своего исторического максимума, и опять же тоже непонятно, что с ним делать. Згодна з распаўсюджанай уладамі праграмай сацыяльна-эканамічнага развіцця да 2025 года маем яшчэ больш нарасціць аб'ёмы вытворчасці. Дзяржава працягвае укідваць грошы ў нерэнтабельныя прадпрыемствы і гаспадаркі. Людзі ў поспех такой эканамічнай мадэлі больш не вераць. Это сделано было для того, чтобы немножко успокоить и устаканить ситуацию в стране. Я думаю, что ситуация будет с точностью наоборот, очень пессимистична, начиная с того, что она пессимистична уже сейчас. Это нужно все менять. Всю систему, которая у нас сейчас в государстве сложилась. Ну, то есть это нужно дать очень много свобод людям. На ўсенародным сходзе планы на пяцігодку будуць цвіком праграмы. Адразу пасля абмеркавання магчымых зменаў у Канстытуцыі. Ці можна зарэгістравацца дэлегатам ад народу? Спытала глядачка праз вядоўцу Мозырь ТБ. От народа это же и трудовые коллективы, и общественные организации. Если, сложно ответить, как от народа. От какой-то организации должен, а не, допустим, не от улицы, не от микрорайона. Юлія Цельпук, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыва». Часта грамадзяне Беларусі вымушаныя уцякаць са свайго дому, пакідаць працу, справы і каштоўнасці, каб ратавацца ад турмы і фізічных расправаў з боку сілавікоў. І гэта толькі за палітычныя погляды. Колькасць мігрантаў з Беларусі ідзе на дзесяткі тысячаў, і толькі частка з іх просіць палітычнага прытулку ў суседніх краінах. Так, у Польшчы ў ваколіцах гораду Белая Падляская ёсць 3 лагеры для ўцекачоў, цэнтр для замежнікаў, Горбаў, Калонія і Бэзволя. Вымушаных мігрантаў наведала Катя Малей. У Беларусі іх збівалі ды пераследавалі. У Польшчы яны знайшлі прытулак і мірнае жыццё, але не бачаць тут сваёй будучыні. Ад леташняга жніўня праз лагеры для ўцекачоў, што пад Белай Падляскай, прайшлі сотні беларусаў. Усе яны называюць сябе ахвярамі рэпрэсіяў з боку уладаў Беларусі. Всю осень и початок зимы мы допомагали людям в реабилитации и оказывали финансовую допомогу. И чули шматлікія галасы, што вельмі патрабуюць дапамогі нашыя калегі, якія вымушаныя былі уцікаць ад пераследу, пераходзілі мяжу без візаў, прасілі палітычнага прытулку на польска-беларускай мяжы. Цяпер у 3 лагерах застаюцца 65 беларусаў. Незважаючы на закрытыя межы, сотні беларусаў надалей шукаюць прытулку ў Польшчы. Трапляюць сюды праз іншыя краіны. Часцей за ўсё людзям не хапае сезоннага адзення, медычнай ды псіхалагічнай дапамогі. Мы дапамагаем людям, якія толькі прыязджаюць снайпер у карантин. Мы ім падвозім сродкі сувязі, карткі, прывозім якіясь неабходныя рэчы, як тапачкі, пледы, каб не мёрзлі.
Пасля, калі яны ўжо пераязджаюць у лагер распределительны на Дакудоўскую, тады ўжо апекуемся цалкам, пытаем, што ім не хапае, што ім патрэбна з такога, чаго яны не дастаюць у лагеры. 3 адміністратыўныя справы, 2 арышты мае настаўнік англійскай мовы Дионис за удзел у мірных акцыях пратэсту. Праз пераслед быў вымушаны паспешліва сабрацца і выехаць з краіны. У Белай Падляскай ён жыве на гэтак званым прываце, здымае асобнае жыллё і дапамагае землякам, якія толькі прыехалі. З 1 лістапада злавілі мяне ціхары, пасадзілі ў самаход, заштурхнулі ў бус да там наших ці собраць ці амапа. Было гвалт, збіццё, ось, катавалі этим электрашокам, паралізатарам. Ну, все гэтыя глупствы, гэтыя пытанні, пагрозы пазбаўлення жыцця. Барыса затрымалі падчас сталічнай акцыі памяці Рамана Бандарэнкі, куды мужчына адмыслова прыехаў з Барысава. Яго моцна збілі ў бусе. Сілавікі называлі гвалт выхаваннем. Закрытую чэрапна-мазгавою траўмаю ды зламанымі рэбрамі хуткая дапамога даставіла яго ў Бараўляны. У шпіталі Барыс правёў 10 дзён. Я не стаў чакаць, пакуль гэта справа, пакуль мяне забяруць, і са шпіталю я даведаўся, што на маю працу прыходзілі сотруднікі следчага камітэту. Яны пыталіся пра маю характарыстыку, і як паведаў мой адвакат, гэта першы прызнак таго, што я являюсь падазраваным па крымінальнай справе. І адвакат мне параіў скарыстацца планам Б. План Б для Барыса азначаў уцячы з краіны першым жа самалётам. Як стала вядома пазней, выехаў мужчына своечасова, бо ўжо на наступны дзень ягонае прозвішча трапіла ў спіс невыязных. Са словаў уцекача, гэты лагер лепшы, чым той, у якім ён мог апынуцца ў Беларусі. Тым не менш, у Польшчы беларусы пачуваюцца на раздарожжы. Шмат хто пры першай жа магчымасці хоча вярнуцца дадому. Катя Малей, Белсад. Мы ўжо распавядалі пра абяцанні эканамічнага прарыву. Але цяпер пакажам прарывы трубаў. У маскоўскім раёне сталіцы ўлетку з кранаў цякла атручаная вада, а цяпер у маразы няма ні ацяплення, ні гарачай вады. Камунальнікі абяцалі выправіць сітуацыю да сённяшняга вечара. Надзея Бельская. Алена Данко, якая ўвесь час жыве ў маскоўскім раёне, кажа, да апошняга лета праблемаў з камунальнымі паслугамі не было. Спачатку атручаная вада, цяпер уся сям'я вымушаная грэцца падручнымі сродкамі. Добра, што ёсць абагравальнікі і духоўка. С крана идет только холодная вода, даже вот из горячей. То есть вода есть, но она только холодная. Холодная батарея – это хорошо, что у меня уже ребенок постарше. Если бы, например, это был маленький ребенок, новорожденный какой-нибудь, это было бы гораздо более проблематично. У навучальных установах праблемы такія ж самыя, таму заняткі ў школах перанеслі на заўтра. У садках ратаваліся агульнымі сіламі. Інфармацыя аб аварыі ледзьве паспела з'явіцца, як беларусы кансалідаваліся. Вчера в Инстаграм вышли люди и говорили, могу взять 2 человек ночевать, если там у кого-то закрытик. Так что, это же Беларусь. Сложно без отопления, особенно с ребенком, не подмыть особо его. Вот, поэтому тяжело достаточно. И холодно очень в квартире. Люди как бы сейчас поменялись немножко. Как бы пришли к тому, как раньше в деревнях вот было. Я когда-то родился давно-давно в деревне, 15 лет жил. Поэтому там все это было и, наверное, возвращается. Вот. Яшчэ учора камунальнікі казалі, што ўсяму віною прорваныя трубы. Мы можем грешить на коммунальные службы сколько угодно, но более-менее со своей работой они справляются. Но летом у нас был коллапс с водой, всем известный, когда у нас тут цистерны стояли. Сейчас зимой у нас нет отопления. Это хорошо, что на улице плюсовая температура. Если бы минус 20, вот что бы нам было сделать? Вот что нам делать в такой ситуации? И повторится это еще раз, не повторится это еще раз. Никто сказать наверняка не может. Як паведамляе тэлеграм-канал Менгарвыканкаму, падачу ацяплення аднавілі. Надзея Бельская, Белсад. Падобная сітуацыя не толькі ў сталіцы. У Барысаўскім раёне у вёсцы Вялікая Ухалода дзеці некалькі тыдняў не ходзяць у школу і сад, бо там немагчыма знаходзіцца. Не цяплей і ў кватэрах. Падрабязней Алена Дубовік. Другакласнік Мікіта апошні раз у школу хадзіў яшчэ перад Новым годам. Я в школе был давно, что там холодно.
Паводле мясцовых, у Вялікай Ухалодзе школу наведваюць толькі тыя дзеці, якіх няма з кім пакінуць удома. С нашего класса никто не ходит. Все дома, все отписываются, пишут, что будут дома. А так вроде со 150 человек вроде было 23. З малодшымі дзецьмі тая ж праблема. У сям'і Віталя і Вікторыі 2 дзяцей, але старэйшы сын не наведвае садка 2 тыдні. Потому что в садике тоже минусовая, не минусовая, там может плюс 5, плюс 10 максимум. То есть одевайте детей теплее. Ну что значит одевать детей теплее? Ну, дети бегают, потеют. Каждое утро пишет сообщение в Viber, то есть не мне, а лично нам в группу всем родителям. Вот, могу даже вам прокомментировать. Уважаемые родители, сегодня весь день вообще не было отопления. Холодныя ў кватэрах, якія цяпляюцца ад той жа кацельні, што і сад са школаю. Детям холодно. Вот. Температура вот сейчас вот 18-17 прыгает, потому что работает обогреватель. Мясцовыя гэтыя праблемы звязваюць са зменай кацельных. Яшчэ 2 гады таму вёска ацяплялася з дапамогай вось гэтай кацельнай, і тады ніякіх праблемаў не ўзнікала. Замярзаць сады, школы і шматкватэрныя дамы сталі з увядзеннем гэтай кацельнай. Кажуць, ёй не хапае магутнасці. За гэтыя праблемныя гады ва ўсіх шматкватэрных дамах вёскі з'явілася цвіль. Вот смотрите, что у нас здесь делается в углу. Вот видите, все отходит здесь. Мы подклеиваем, оно все равно, потому что оно все мокрое, и на полу там всегда мокрое. И в этой комнате у нас находится 8-месячный ребенок. Проблема з ацяпленнем аб'яднала мясцовых жыхароў. Ребенок месяц в сад не ходит. И в школу не ходит. И в школу. И холодно. Дома тоже спим одетые. Сидим одетые. Обращались райисполком наш, обращались мы УП «Жилье», обращались мы в Минский облсполком. Везде один ответ, одни отписки, одно и то же. Мы просим объяснить, почему разница такая отопление у нас. А они пишут нам по расчету, нам указывается расчет, все правильно написано. Никаких перерасчетов не было. Ни с водой, ни с отоплением. Аб праблеме Вялікай Ухалоды написали дзяржаўныя меды. Праўда, там кажуць, што цяпло вярнулася яшчэ 18 студзеня. Потому что здесь написано неправда. Во-первых, здесь пишут 7 домов, у нас их 9 больших домов. И помимо домов есть сад и школа. Это раз. Во-вторых, они здесь пишут, что углем топится. У нас не топится углем, Щепой. Когда приехали МЧС, сотрудники МЧС, вот, изначально сотрудник МЧС сказал, что идет белый дым. Белый дым идет от того, что щепа сырая. Сырой щепой невозможно ничего протопить. Галоўны інжынер барысаўскага унітарнага прадпрыемства «Жыллё» запэўнівае, што кацельня працуе ў звычайным рэжыме і здзіўляецца інфармацыяй пра холад у кватэрах і школе. Я не знаю, но, знаешь, тепла скоро, сейчас параметры все соблюдаются, все идет. Да, должны за свои деньги. І пакуль чыноўнікі вызначаюць, хто за што адказны, а дзяржаўныя СМІ рапартуюць пра пераадоленне праблемы, мясцовым застаецца спадзявацца толькі на цёплае надвор'е. Алена Дубовік, Белсат. Больше информации на нашей сторонце, а калі сайт belsat.eu у вас не адчыняецца, можна абысці блокировку Міністэрства інфармацыі або подписаться на нас у Тэлеграме і іншых сацыяльных сетках. З вами быў Ярослаў Стешык. До сустрэчы.